Эфіры навіны Віцебскай вобласці, у студыі Ольга Шмаргун. Вітаю вас. У Віцебску на сумесным пасяджэнні прэзідыума Віцебскага абласнога савета дэпутатаў і Віцебскага абласнога выканаўчага камітэта сфарміраваная абласная выбарчая камісія па выбарах дэпутатаў мясцовых саветаў 28-га склікання. На пасяджэнні прысутнічалі прадстаўнікі палітычных партый, грамадскіх аб'яднанняў, працоўных калектываў, грамадзяне, якія вылучылі сваіх прадстаўнікоў у склад камісіі. На 13 максімальна магчымых месцаў былі вылучаны 18 чалавек. Сваіх прадстаўнікоў у склад абласной выбарчай камісіі вылучылі 2 працоўныя калектывы, 6 палітычных партый, 5 грамадскіх аб'яднанняў і 5 прэтэндэнтаў вылучаны ад грамадзян шляхам падачы заяў. Персанальны склад абласной выбарчай камісіі зацверджаны шляхам адкрытага галасавання па кожнай кандыдатуры асобна. Улічваліся дзелавыя і асабістыя якасці прэтэндэнтаў, іх вопыт удзелу ў выбарчых кампаніях. Па выніках галасавання камісія сфарміраваная ў максімальна магчымым складзе – 13 чалавек. У адпаведнасці з заканадаўствам не менш за 1/3 у выбарчых камісіях павінны складаць прадстаўнікі партый і грамадскіх арганізацый. В комиссию вошли представители политических партий, общественных объединений, от трудовых коллективов и путем по подаче заявлений от граждан. Представлены такие у нас силы, как Коммунистическая партия Беларуси, Республиканская партия труда и справедливости, Либерально-демократическая партия Беларуси, ну и также крупнейшие наши объединения, такие как Белая Русь, Белорусский республиканский союз молодежи, конечно, наши профсоюзы, ветеранская организация, организация ветеранов войны в Афганистане, ну и, естественно, от граждан путем подачи заявлений. Мы внимательно рассматривали все кандидатуры, предварительно собирались совместно и исполком, и президиум, для того, чтобы действительно люди достойные, люди, которые имеют, с одной стороны, и опыт работы в комиссиях, с другой стороны, чтобы обновить состав, конечно, здесь вошли те люди, которые работали на других участках в свое время выбранной кампании, но я думаю, что это люди действительно достойные, которые могут выполнить все задачи, которые будут поставлены ими нашим избирательным кодексом. Першае пасяджэнне абласной тэрытарыяльнай выбарчай камісіі, на якім будзе абранае яе кіраўніцтва, адбудзецца ў пятніцу 24 лістапада. Выбары ў Віцебскі абласны савет дэпутатаў пройдуць у 60 акругах 18 лютага 2018 года. Забяспечыць занятасць дарослых, узмацніць кантроль за дзецьмі, максімальна ўкараніць сістэму відэаназірання. Такую задачу паставіў старшыня Віцебскага аблвыканкама перад мясцовымі ўладамі і праваахоўнікамі. Ход выканання комплекснай праграмы па прафілактыцы злачынстваў абмеркавалі на пасяджэнні аблвыканкама. Колькасць правапарушэнняў на тэрыторыі Прыдзвінскага краю ў 2017 знізілася амаль на 4% у параўнанні з мінулым годам. Менш крыміналу на ліку непаўналетніх. Між тым, у рэгіёне адзначаецца рост цяжкіх і асабліва цяжкіх правапарушэнняў. Каля 75% забойстваў здзейснілі беспрацоўныя. Старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў адзначыў, што паўплываць на гэтую катэгорыю людзей сёння асноўная мэта праваахоўнікаў. Рычагі для гэтага ёсць, трэба знайсці меры ўздзеяння. І першачарговая задача тут заняць насельніцтва. Ребенка надо чем-то занять. И мы это должны делать. Последовательно, с года в год. Находить для него такие интересные вещи, чтобы он задействовал в этой системе. Второе. Это люди уже зрелые, которых, извините, ничем вы не свернете. У них вольница сегодня. Почему? Мы и видим. Заезжай сегодня в каждую деревню. В каждой деревне эти люди есть. И участковые их знают. Где они ночуют, где они бомжуют, чем они занимаются. Ну а как воздействовать? Никак. Ждем, покуда он совершит преступление. Покуда пойдет бабки, еще там кому-то, пенсионера ограбит и так далее. Вот здесь я вижу, у нас есть какая-то недоработка. И надо вместе подумать, как эту нишу нам сделать. Вот тогда будет порядок. Яшчэ адна набалелая праблема – п'янства. Большасць зарэгістраваных у рэгіёне забойстваў былі здзейснены ў стане алкагольнага ап'янення. За знаходжанне на працоўным месцы ў нецвярозым стане да адміністрацыйнай адказнасці сёлета было прыцягнута больш за 1300 грамадзян. Праваахоўнікі лічаць, што садзейнічаць дэкрыміналізацыі сёння дапаможа ўкараненне сістэм відэаназірання. Мэтанакіраваная работа ў гэтым напрамку на Віцебшчыне вядзецца з 2014 года. Сёлета сістэма
сістэмы відэаназірання ў вобласці дапамаглі раскрыць 152 злачынствы. Камеры ўсталёўваюць ва ўсіх грамадскіх месцах гарадоў і раёнаў. Усяго абсталяваць падобнымі сістэмамі плануюць амаль 2000 аб'ектаў. Працягваем выпуск. Цэнтр культуры Віцебск і Цэнтр латышскай культуры Даўгавпілса дамовіліся аб стварэнні інтэрактыўнага цэнтра жывой гісторыі Варгенторн. З'явіцца ён каля летняга амфітэатра ў Віцебску да 2020 года. Размова аб гэтым ішла на прэс-канферэнцыі, прымеркаванай да 100-годдзя незалежнасці Латвійскай рэспублікі, якое будзе адзначацца ў наступным годзе. Праект мае адбыцца дзякуючы праграме трансгранічнага супрацоўніцтва Латвія, Літва, Беларусь у рамках еўрапейскага інструмента добрасуседства і партнёрства. Віцебск і Даўгавпілс даўно звязваюць пабрацімскія адносіны. Рэалізавана шмат культурных праектаў. Один из последних проектов – это совместное участие в приграничном европроекте, культурном проекте, где получат финансы на реализацию своих идей и витебская сторона, и даугавпилская тоже, потому что мы приобретем аккордеоны, отремонтируем залы некоторые, да, то есть выгодное сотрудничество. И мы не представляем ни одно мероприятие в городе Даугавпилс международного уровня, где не участвуют наши гости из Беларуси, и часто бывает с Витебска. Напярэдадні знакавай для латвійскай краіны даты юбілею незалежнасці да віцебскіх гледачоў па традыцыі з канцэртам прыехаў даўгавпілскі камерны аркестр. Калектыў пад кіраўніцтвам дырыжора Айвара Брока зноў уразіў высокім майстэрствам выканання, асабістым стылем і разнастайнасцю рэпертуару. У гэтыя сумныя лістападаўскія дні сапраўдны навагодні настрой дораць юныя фларысты з усіх рэгіёнаў вобласці. Яны прадставілі сваё майстэрства на традыцыйным абласным конкурсе выставе «Лёд, кветкі, фантазія». Смелыя ідэі і задумкі, незвычайныя дызайнерскія рашэнні ўдзельнікаў фларыстычнага мастацтва ацаніла Інна Кірыенкава. Собаку мы делали основу из газета, варили крахмал. Делали основу, там была игрушка, основа игрушка. Наверх вот этими белыми салфетками наклеивали траву, там недалеко от школы собирали, там была цветочки мы засушивали. Усе канкурсанты ў роўных умовах. За 2 гадзіны ім неабходна зрабіць фларыстычную цацку, сімвал года. Па ўсходнім календары 2018 год жоўтага сабакі. Работа павінна быць аб'ёмнай і выраблена з прыроднага матэрыялу. Сена, шышкі, засушаная трава і кветкі, драўляныя апілкі, мох – усё, што толькі ёсць у прыродзе, можна бачыць у руках юных творцаў. Дзякуючы багатай фантазіі, ім удаецца рэалізаваць свае самыя смелыя ідэі. У выніку літаральна на вачах з'яўляюцца вось такія забаўныя цацкі. Мы брали шишки, а также сухие цветы. Низ мы обклеили опилками и их посыпали блестками. Также взяли шишки, задекорируем, и также будет у нас такая игрушка будет висеть в зубах из корицы и сушеных апельсинов. Больш за 200 работ прадставілі юныя фларысты ў навагодняй экспазіцыі «Зімовая казка», якія яны прывезлі з сабой. Над імі творцы працавалі не адзін дзень. Гэта было іх дамашняе заданне. Работы абавязкова ацэніць журы і лепшыя абярэ на рэспубліканскі конкурс. Большасць работ будзе экспанавацца на працягу ўсіх навагодніх святаў. Тут можна пабачыць і елкі-прыгажуні, якія здзіўляюць умелым спалучэннем розных матэрыялаў і тэхнікі. Тут і каларытныя арт-аб'екты, інтэр'ерныя кампазіцыі і нават фларыстычныя калекцыі. Дарэчы, апошнія з выявамі разнастайных матылькоў і жучкоў, рыбак і птушак прадстаўлены ўпершыню. І як не пагадзіцца з арганізатарамі, што майстэрства дзяцей з кожным годам толькі расце. Каждый раз у нас проходят учебы для педагогов. Это важно, то есть педагог уже едет в свой регион, и он уже знает, над чем им работать. И дети тоже приезжают, но часто приезжают уже дети, которые у нас уже были, то есть они увидели свои ошибки прошлогодние, да, и они уже увидели, над чем им работать дальше целый год. И это очень важно. Поэтому вот работы с каждым годом, они растут, их мастерство. Аўтары гэтых работ – неаднаразовыя пераможцы і прызёры рэспубліканскага конкурсу. Арганізатары упэўнены, ім будзе чым здзівіць сталічнага гледача і на гэты раз. А для наведвальнікаў гэтай чароўнай экспазіцыі цудоўная магчымасць акунуцца ў навагоднюю казку, адчуць атмасферу надыходзячага свята. Інна Кірыенкава, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск.
На гэтым наш выпуск завершаны. Я з вами развітваюся. Далей паведамленне синоптыкаў. Партнёр прогнозу надвор'я – газета «Витебичи». Говорят, весна в этом году будет ранняя. Да-да, а осень урожайная. А по гороскопу у рыб ожидается прибавление. Если бы не Витебичи, так и плавали бы в неведении. Даже рыбам всем понятно. Витебичи читать приятно. Так что, друг наш, торопись, на газету подпишись. У бліжэйшыя суткі ў вобласці чакаецца воблачнае з праясненнямі надвор'я без істотных ападкаў. Месцамі туман, слабы галалёд, на асобных участках дарог галалёдзіца. Вецер паўднёвы 5-10 метраў у секунду. Тэмпература паветра ноччу 0-5, днём ад 1 градуса марозу да 3 цяпла. У Віцебску ўначы -1-3, днём 0+2.